Супакой дабро, сябры, прывітанне. Сёння ў Евангеліі чуем незвычайную рэкламу. Дэўте, ідзіце сюды, кажа Христос. Усе спрацаваныя, усе абцяжараныя, я дам вам супакой, дам вам адпачынак, праз то, што возьмеце на сябе маё ярмо. Вось гэта слова ярмо, дзюгос, можна таксама ператлумачыць як шалі, як раўнавага. Але важнае тое, што ярмом сімвалічна у часы Езуса называлі Тору. Называлі прадпісанні Торы, которые ізраіліты павінны былі выконваць самі самастойна. І Христос кажа, мой цяжар, ён лёгкі. Чаму? Таму што абяцае Святога Духа, который дапаможа здзейсніць гэтыя абавязкі. Ён не кажа, я заберу ад цябе ўсё. Ён не кажа, я здыму ўсе твае цяжары і нічога не пакіну взамен. Бо ведае, што мы патрабуем кірунак, іначай наша жыццё будзе бессэнсоўнае. Ён кажа, маё ярмо лёгкае. І пустыя пытанні, вось гэтая рэклама Христа, як яе зрэалізаваць у нашым жыцці штодзённа. З дапамогай прыходзіць сённяшні святы, которого успамінаем у касцёле святы Бонавентура, наш сабрат, который у сваім творы «Дарога душы да Бога» піша так. Каб прайсці гэты шлях Пасхі з Егіпту, дзе цяжка працавалі, на пустыню, месца адпачынку цішыні, месца слухання Божага Слова, трэба усе нашыя такія чалавечыя пошукі Бога адкінуць, усе нашыя розныя рацыянальныя спосабы самім дайсці да яго адкінуць, а кожнае памкненне нашай душы, кожны друг нашай душы пакідаць і перажываць разам з Христом, аддаваць Христу. Уяві сабе, што ўсе твае думкі, усе твае пакусы, усе твае розныя справы, цяжкія, складаныя, добрыя, прыемныя, ты прыносіш Богу у момант малітвы, адкрываеш перад ім так, як ёсць, такой праўдзе. Гэта прыносіць супакой, гэта прыносіць радасць, гэта прыносіць такую перадышку той пастаяннай ганітве, которой мы живем, каб адчуць, што Христос хоча цябе слухаць, ён ціхі сэрцам, каб адчуць, што ён сапраўды выслухоўвае, і не толькі выслухоўвае, здзяйсняе тое, з чым мы да яго прыходзім. Здзяйсняе ў нашым жыцці крок па кроку, вось гэтае Божае валадарства прыводзіць нас да той зямлі, якую нам абяцае. Усім жадаю добрага, благасловенага дня і да сустрэчы заўтра.